Евангелле паводле Мацвея. Падышоў да Езуса нейкі чалавек і, упаўшы перад ім на калені, сказаў: «Пане, змілуйся над маім сынам. Ён эпілептык і цяжка пакутуе, бо часта падае ў агонь і часта ў ваду. Я прыводзіў яго да тваіх вучняў, але яны не маглі вылечыць яго». Адказваючы, Езус сказаў: «О пакаленне нявернае і распуснае, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас? Прынясіце яго да мяне». І загадаў яму Езус, і выйшаў з яго злы дух. І ад гэтай гадзіны хлопец стаў здаровым. Тады асобна падышлі да Езуса вучні і сказалі: «Чаму нам не ўдалося выгнаць яго?» А ён сказаў ім: «З прычыны малой веры вашай. Сапраўды кажу вам, калі ў вас будзе вера з гарчычнае зерне, і вы скажаце гэтай гары: перасунься адсюль сюды, яна перасунецца, і для вас не будзе нічога немагчымага».